Хлеб і віно. Катэхеза ксяндза Андрэя Лысага пра святую імшу. Хвала Христу! Вельмі сардэчна вітаю ўсіх слухачоў Радыё Марыя, таксама ўсіх, хто глядзіць нашыя праграмы, перадачы на YouTube-канале. Дзякую вам за тое, што знаходзіце час, каб быць разам з намі, што вы зацікаўленыя, каб паглыбляць свае рэлігійныя веды, пазнаваць праўды нашай веры, а праз гэта ўсё больш глыбей любіць Пана Бога і перажываць святую Еўхарыстыю. Запрашаю да супольнай малітвы, няхай Дух Святы напаўняе нашыя сэрцы, асвятляе наш розум і вядзе нас да пазнання праўды. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амен. Просім Цябе, Духу Божы, Духу праўды і любові, напоўні нашыя сэрцы. Дай нам пазнаць тое, што паказвае нам святы касцёл у таямніцы Еўхарыстыі, найбольшую любоў Бога да кожнага з нас. Навучы нас так яе перажываць, каб мы заўсёды з радасцю, з адданасцю і са шчырым сэрцам шукалі і знаходзілі жывога Бога, які жыве і валадарыць праз усе векі вечныя. Амен. Дзякую за супольную малітву. Запрашаю выслухаць чарговую катэхезу. Разважаем пра святую імшу, разважаем структуру святую імшу, дакранаемся кожнай часткі, кожнага жэсту, можна сказаць, кожнага слова святой імшы. Усё дзеля таго, каб яе сапраўды глыбей перажыць, каб наш удзел у ёй быў заўсёды такі актыўны, глыбокі і змястоўны. Ян Павел II у Dies Domini так напісаў. Паслухайце цытату, калі ласка. «Стол слова натуральна вядзе да стала еўхарыстычнага хлеба і рыхтуе супольнасць да разумення яго разнастайнага характару, які ў нядзельнай еўхарыстыі набывае асабліва урачыстыя рысы. Калі ўся супольнасць збіраецца ў святочнай атмасферы ў дзень Пана, еўхарыстыя больш выразна, чым у іншыя дні, раскрывае сябе як вялікая падзяка, у якой касцёл, напоўнены Духам Святым, звяртаецца да Айца, яднаючыся з Христом і гаворачы ад імя ўсяго чалавецтва». Канец цытаты. Пасля таго, як мы распавялі пра літургію слова, можам перайсці да чарговай часткі святой імшы, а менавіта да еўхарыстычнай літургіі. Хацеў бы прыгадаць, што Еўхарыстыя складаецца з 4 частак. Уступныя абрады, літургія слова, гэта ўжо за намі. Потым таксама будзем разважаць пра еўхарыстычную літургію і абрады заканчэння. Другі Ватыканскі сабор у Канстытуцыі пра святую літургію падкрэслівае сутнасць еўхарыстычнай літургіі, навучаючы, што ў часе апошняй вячэры Хрыстус устанавіў пасхальную ахвяру і гасціну, у якой крыжовая ахвяра пастаянна прысутнічае ў касцёле. За кожным разам, калі святар, што прадстаўляе Хрыста, робіць тое самае, што зрабіў Хрыстус, і наказаў сваім вучням чыніць на ўспамін аб ім. У агульных уводзінах да рымскага імшалу чытаем так. Касцёл такім чынам упарадкаваў усю цэлебрацыю еўхарыстычнай літургіі так, што яе часткі адпавядаюць гэтым словам і дзеянням Хрыста, которые ён здзейсніў падчас апошняй вячэры, а менавіта. Па-першае, падчас прыгатавання дароў на алтар прыносяцца хлеб і віно з вадою. Гэта значыць тыя элементы, якія ўзяў у свае рукі Езус Хрыстус. Другое. Падчас еўхарыстычнай малітвы аддаецца падзяка Богу за ўсю справу збаўлення, а прынесеныя дары становяцца целам і крывёю Хрыста. І па-трэцяе, праз ламанне хлеба і праз камунію верныя, колькі б іх не было,
з аднаго хлеба прымаюць цела і з аднаго келіха прымаюць кроў пана. Такім жа чынам, як апосталы з рук самого Хрыста падчас апошняй вячэры прынімалі найсвяцейшае цела і кроў. У склад эўхарыстычнай малітвы уваходзяць такім чынам тры элементы: прыгатаванне дароў, эўхарыстычная малітва і абрады святой камуні. Гэта такі план нашых разважанняў ці дальнейшых катэхезаў пра эўхарыстычную літургію, а менавіта прыгатаванне дароў, эўхарыстычная малітва і абрады святой камуні. Сёння распачнем ад гэтай першай часткі, а менавіта прыгатаванне дароў. Падчас апошняй літургічнай рэформы замест акрэслення ахвяраванне слушна было пастаўлена акрэсленне прыгатаванне дароў, якое лепей адлюстроўвае тую рэчаіснасць, якая здзяйсняецца падчас гэтай першай часткі эўхарыстычнай літургіі. Адначасова гэтае акрэсленне прыгатавання дароў адпавядае грэцкаму акрэсленню проскомідіо діе. Гэта значыць тое самае акрэсленне, якое ўжываецца у візантыйскай літургіі. На пачатку прыгатавання дароў падрыхтоўваецца алтар як цэнтр той эўхарыстычнай падзеі, як стол пана. Звярнуць трэба ўвагу таксама, што Хрыстус перад тым, як спажываў апошнюю вячэру, паслаў сваіх вучняў, апосталаў, каб яны знайшлі месца і прыгатавалі усё паводле звычаю габрэйскага дзеля таго, каб спажываць пасху разам са сваімі вучнямі. Асабістая годнасць стала пана, алтара засноўваецца на тым, што праз эўхарыстычную таямніцу становіцца ён тронам Хрыста. І менавіта як такі быў вельмі шанаваны ўжо ў першыя вякі хрысціянства. Пра гэта мы казалі, але на гэта яшчэ раз цяпер менавіта трэба звярнуць увагу, што цэнтральным месцам у каталіцкім храме, у каталіцкай святыні, у каталіцкім касцёле з'яўляецца эўхарыстычны стол, алтар, праходзячы каля якога мы заўсёды з годнасцю, ушаноўваючы гэты трон Хрыста, глыбока скланяемся. Калі за ім ёсць найсвяцейшы сакрамент, то становімся таксама на калена. Бывае так, што найсвяцейшы сакрамент дзесьці збоку, і тады, праходзячы праз цэнтральную наву, трэба сапраўды пакланіцца у бок алтара. Ад пачатку хрысціянства алтар быў вельмі шанаваны. На прыгатаванне алтара складаюцца наступныя часткі: прынясенне і разлажэнне карпаралу. Гэта такая белая хустка, якую найчасцей раскладае святар альбо той, хто прыслугоўвае, гэта значыць міністрант ці лектар. Прынясенне пурыфікатара, гэта таксама беленькі такі ручнік, которым потым выціраецца келіх, ці таксама крышынкі найсвяцейшага цела. Таксама прыносіцца палька, прадмет, которым накрываецца келіх, дзеля таго, каб нічога там не трапіла непатрэбнага. Прыносіцца таксама на алтар келіх і патэна. Часамі гэты келіх і патэна, яны накрытыя вэлюмам, і таксама гэты вэлюм дзесьці знімаецца і складаецца на іншым месцы. З іншага боку, на алтар у часе прыгатавання прыносіцца таксама імшал. Такім чынам разумеем, што перад прыгатаваннем алтар павінен быць пусты. Гэта значыць, на ім павінен быць прыгожы абрус, могуць стаяць свечкі, але ўсё гэтае патрэбнае для цэлебрацыі Эўхарыстыі прыносіцца менавіта падчас прыгатавання дароў. З вельмі скромнага, на пачатку натуральнага прынясення менавіта хлеба і віна да алтара, з цягам часу утварылася урачыстая форма, называная працэсіяй, пашыраная таксама іншымі харытатыўнымі дарамі, якая кончылася пераданнем усіх гэтых дароў каля алтара на рукі святара ці д'якана, который прыслугоўваў падчас святой імшы.
Ужо ад святога Аўгусціна даведваемся, што гэтай працэсіі спадарожнічаў спеў псальмаў у вялікіх касцёлах. У Рыме гэты спеў быў называны антыфонай на ахвяраванне. А ўжо ад каралінскіх часоў, гэта значыць ад 11 стагоддзя, пачалося таксама акаджэнне алтара і дароў. Агульныя ўводзіны да рымскага імшалу кажуць між іншымі так. Вельмі добра, калі хлеб і віно даюць вернікі, а святар альбо дыякан прымаюць іх у адпаведным месцы, найчасцей гэта перад алтаром чы каля алтара, каб затым прынесці іх на алтар. Хоць верныя ўжо не прыносяць для літургіі свайго хлеба і віна, которые самі спяклі чы самі зрабілі, так як гэта сапраўды было раней. Аднак абрад іх прынясення захоўвае сваю моц і духоўнае значэнне. Прымаюцца таксама грошы альбо іншыя дары для бедных ці для патрэбаў касцёла, прынесеныя вернікамі альбо сабраныя ў касцёле. Таму гэтыя дары змяшчаюцца ў адпаведным месцы па-за эўхарыстычным сталом, пад алтаром чы дзесьці там збоку, каб усе ведалі, мелі свядомасць, бачылі, што гэта вельмі канкрэтны наш уклад, прынесены і ахвяраваны Пану Богу менавіта як нашая частка і наш удзел. Духоўнае значэнне гэтага жэсту прынясення дароў засноўваецца на тым, што вернікі атаясамляюцца з дарамі. Яны нясуць саміх сябе. У гэтых дарах, у хлебе і віне, чы таксама ў некіх іншых, вернік аддае, прыносіць сябе у ахвяру, складае сябе на алтар, улучаецца ў ахвяру Езуса Хрыста. Такім чынам яны і духоўна складаюць сябе, ахвяруюць альбо злучаюцца ў веры і духоўна з ахвярай Езуса Хрыста, які нанова, усцяж нанова аддаецца Богу Айцу. Гэтыя матэрыяльныя ахвяры з'яўляюцца выразам любові, што дапамагае іншым, якую Езус суадносіць да сябе. Сапраўды кажу вам, тое, што вы зрабілі аднаму з гэтых братоў маіх меншых, вы мне зрабілі. А таксама адказнасці за касцёл і ўвесь свет. Звярніце ўвагу, 3 вельмі глыбокія духоўныя значэнні гэтага жэсту ахвяравання, чы, лепей сказаць, прынясення дароў. Злучэнне з ахвярай Езуса Хрыста. Далей, гэта жэст любові. Я ахвярую, калі нават сабіраем грошы на патрэбы бліжніх. Гэта мой уклад дзеля службы, каб з гэтых сродкаў іншыя, каму не стае, таксама карысталі. І ўрэшце, гэта таксама клопат, адказнасць за мой касцёл. Адказнасць, якую праяўляюць усе вернікі, гэта не толькі уласнасць святара і яго, скажем так, праблема, адказнасць, гэта адказнасць усяе супольнасці, таму што касцёл гэта мы. Рэкамендуецца, каб кошыкі з грашовымі ахвярамі пасля прынясення ля алтара былі пакладзеныя пабліз яго. Такім чынам будзе асабліва падкрэслены яе духоўная сувязь з эўхарыстычнай ахвяраю. Гэта таксама, мяркую, вельмі важна для кожнага з нас, хто прыходзіць на эўхарыстычную ахвяру і сапраўды складае, як мы кажам, гэтае ахвяраванне. Заўсёды варта падумаць, што менавіта гэта частка мяне, которую я такім чынам складаю і злучаюся з Хрыстом, але гэта выраз маёй любові, з таго, што будзе карыстацца святар, чы хто адказны за грашовыя сродкі, і з трэцяга боку, гэта мой клопат пра касцёл, пра тое, які ён ёсць, што ў ім ёсць, бо менавіта за гэтыя сродкі купляюцца ўсе патрэбныя рэчы абсталявання ў касцёле. Ад 9-10 стагоддзя касцёл у Эўхарыстыі ужывае неквашаны хлеб, касцёл каталіцкі.
з чыстай пшанічнай мукі, як мы казалі, у лацінскім рыце. А у візантыйскім рыце квашаны хлеб. Віно, якое выкарыстоўваецца, яно з вінаграду, натуральнай ферментацыі, без нейкіх там дабавак, узмацнення, ад 16 стагоддзя белага колеру у лацінскім рыце, а чырвонага колеру у візантыйскім рыце. І вельмі цікавым з'яўляецца жэст дадавання вады да віна. Калі так глядзім глыбей і вельмі асабліва на тое, што здзяйсняецца падчас прыгатавання дароў, то трэба звярнуць увагу, што святар у адпаведным моманце налівае у келіх віно з ампулкі, а з іншага боку таксама дадае кропельку менавіта вады. Гэты жэст, ён цікавы, таму што у старажытнасці было нечым звычайным піццё віна з дамешкай вады. Таксама было і ў часы Езуса Хрыста, і той келіх, чы тыя келіхі, которые паводле звычаю габрэйскага падчас апошняй вячэры пілі, перадавалі адзін аднаму Езус і апосталы, гэта не было чыстае віно, яно было ў адпаведных прапорцыях, разбаўленае таксама з вадою. Некаторыя даследчыкі кажуць, што першыя два келіхі пілі віно з вадой у прапорцыі 1:3, а астатні келіх 1:12. Хрысціянская традыцыя бачыла ў ім вельмі сімвалічны характар. У гэтым жэсце дадавання кропелькі вады да віна. З аднаго боку, быў ён сімвалам крыві і вады, якія выцеклі з адчыненага сэрца Езуса. У Евангеліі святога Яна чытаем: «Калі падышлі да Езуса і ўбачылі, што ён ужо памёр, не ламалі яму галені, але адзін з жаўнераў прабіў дзідаю ягоны бок, і адразу выцекла кроў і вада». Гэта той момант, калі нарадзіўся святы касцёл і святыя сакраменты. Гэта першае значэнне жэсту дадавання вады да віна. З другога боку, бачылі ў ім сімвал Божай і чалавечай натуры Езуса Хрыста. Як Хрыстус мае удзел у нашай чалавечай натуры, так і мы маем удзел у яго Божай натуры. Ад боскай сілы ягонай, чытаем у другім пасланні Пятра, нам даравана ўсё для жыцця і пабожнасці, дзякуючы пазнанню таго, хто паклікаў нас для уласнай славы і хвалы, праз што даў нам вялікія і каштоўныя абяцанні, каб праз іх вы сталі саўдзельнікамі Божай натуры, пазбегнуўшы згубы пажадлівага свету. Гэта таксама наш удзел, наша імкненне прыняць удзел у Божай натуры. Хрыстус, Бог, стаўся чалавекам, прыняў нашу людскую натуру. Праз удзел у святой Эўхарыстыі мы, людзі, хочам прыняць удзел у Божай натуры. У традыцыі можна знайсці таксама яшчэ адно тлумачэнне гэтага жэсту, якое кажа, што вада — гэта сімвал вернікаў, которые ў святой камуніі будуць так затопленыя ў Хрысце, як кропля вады ў віне. Звярніце увагу, просты, звычайны, можа, непрыкметны жэст, на которые, не ведаючы, звярталі вы калісьці ўвагу. Я, як святар, кожны дзень гэта раблю, але для сябе таксама гэта вельмі важныя словы, каб не рабіць гэта так машынальна, з прывычкі такой, але каб усведамляць глыбіню таго жэсту, который выконваецца. Агульныя ўводзіны да рымскага імшалу падкрэсліваюць правілы адносна спеву таксама на прыгатаванне дароў. Кажа так гэты тэкст: «Працэсію, у якой прыносяцца дары, суправаджае спеў на ахвяраванне, які працягваецца прынамсі да складання дароў на алтары. Нормы спеву тут такія ж, як і для спеву на ўваход. Спеў заўсёды можа гучаць падчас абрадаў на ахвяраванне, нават калі не адбываецца працэсія з дарамі».
гэта столькі інфармацыі пра першую частку эўхарыстычнай літургіі, а менавіта у якую мы ўвашлі, гэта прыгатаванне дароў, а ў гэтым прыгатаванні дароў мы звярнулі ўвагу на працэсію з дарамі. Мае каханыя, вельмі важна, і пра гэта мы кожны раз успамінаем, каб тое, пра што мы разважаем, на што асаблівым чынам звяртаем сваю ўвагу, каб потым, ідучы на святую імшу і перажываючы яе, каб на гэта дзесьці асаблівым чынам дакрануцца вачыма сваімі, убачыць, пра што былі гэтыя разважанні, каб сапраўды, можа так адпаведна сесці ў касцёле таксама, каб убачыць і гэтае ахвяраванне, і таксама тыя жэсты, якія выконвае святар, а з іншага боку усведаміць яшчэ раз глыбокі духоўны змест гэтага прынясення, убачыць сябе там, у гэтых дарах, у гэтых ахвярах, которые мы складаем, калі сабіраюцца ахвяраванні ў касцёле. А потым таксама усяго таго, што здзяйсняецца на алтары, бо гэта цэнтр найсвяцейшай ахвяры. Каб яна здзейснілася, трэба яе добра прыгатаваць і таксама да яе добра прыгатавацца. Убачыць гэтае злучэнне віна і вады, убачыць таксама сябе, который хоча так увайсці у еднасць, у камунію з Езусам Христом, што хоча затапіцца сапраўды у той боскасці і у той ласцы, якую дае нам Езус Христус. Шчыра жадаю, каб удзел у святой імшы дапамагаў нам глыбей разумець вялікую таямніцу прысутнасці Пана Бога і тую вялікую ласку, якую дае нам касцёл, каб менавіта такім чынам вельмі блізка і глыбока з'яднацца з Христом. Дзякую сардэчна за ўвагу, добрага вам вечару, жадаю таксама плённага часу адвенту. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амен. Хвала Христу. Хлеб і віно. Катэхеза ксяндза Андрэя Лысага пра святую імшу.